Вышывала рушнікі, вышывала, кветка яркая на льне вырастала, зорка ясная цвіла, як вяргіня, а над ёй трымала крыж берагіня. Сыне, сыне, дзе твой лёс, дзе рачны далёкі плёс, дзе шумяць самотна лозы, там, дзе вораг вострыць лёзы, там, ля рэчкі, ля ракі ты, белы конь ляжыць забіты. Плача вершнік у траве, кроў на белым рукаве. Хлопец юны, чуб сівы, конь загінуў сам жывы. Спіць маленькі хлопчык мой з рушніком пад галавой, сніць вясковую ён хату і духмяную гарбату, цёплы яблык вераснёўскі, жоўты клён на ўскрайку вёскі, першы снег у лістападзе і вяргіні ў палісадзе, сцежку ў возера крутую. Сніць ён родную матулю, берагіню, зберажы, сохнуць слёзы на крыжы. Прычакала ты сваё, прычакала, недарэмна рушнікі вышывала, пальцы востраю іголкай калола, не зважала, што казалі наўкола. Кветка яркая не ссохла заўчасна, зорка ясная ўначы не пагасла, тонкі крыжык на грудзях не астыне. Сына прывяла дамоў берагіня. І будзе яшчэ. Ты не была б такой шчаслівай, жыцця дарожачка моя. Я не пачула б пераліваў свайго маленства ручая, і месяц, стомлены ў дарозе, мне б яснасцю свяціць не змог, калі б на тым святым парозе не сустракаў мяне мой Бог. Матуліны рукі, вялікая сіла пяшчоты і ласкі, што хопіць на ўсіх. Матуліны рукі, птушыныя крылы, люляюць мяне ля вытокаў маіх. Нясуць рачную прахалоду яны ў спякотны млосны дзень. Льюць на душу мне асалоду, нібыта сонечны прамень. І сэрца ёкне і заные пад белым пледам вішняка, дзе гладзіць косы ільняныя мне ў снах матуліна рука. Сваёй пяшчотаю здымалі з мяне самотную журбу і слоў падзякі не чакалі, адводзячы маю бяду. Хоць праўда гэтая не нова, ды не ўтрымаць яе ў сабе, бо ёсць на свеце тыя словы, якіх не скажуць за цябе. Дзякуй за увагу. Один из моих самых любимых, «Прасіла вужыная матка» ён называется. Прасіла вужыная матка: «Бусел, не ешь вужанятка. Ён адважны, па лесе вандруе, з буслянятамі ён пасябруе і пакажа, дзе жабкі жывуць, дзе бліскучыя рыбкі плывуць, дзе люстэркі гаючых ключоў, дзе сцяжынкі драпежных звяроў. На Купалле пад самы заход прынясе ён траву пералёт, каб тваім буслянятам было станавіцца лягчэй на крыло. Бусел, вярні мне дзіцятка, — прасіла вужыная матка, — не нясі яму раннюю згубу, ты раскрый сваю вострую дзюбу, нахілі да зямлі галаву, адпусці майго сына ў траву, і няхай ён жыве і расце, ды пабачыць, як жыта цвіце, спеюць яблыкі ў росных садах, скачуць конікі ў свежых лугах, хай пад коўдрай засне снегавою і прабудзецца цёплай вясною, прыгажуні аддасць сваё сэрца, хай жа род яго не перарвецца». Бусел выслухаў, бусел здзівіўся, да вужыхі з павагай схіліўся і ціхутка сказаў вужаняці: «Ты, малеча, вяртайся да маці, ды жыві і лічы свае поўні. Гэты дзень назаўсёды запомні. Немагчымая маці змагла, ад цябе яна смерць адвяла». І пруток. Дарма. Вадзіца з будкі, з цябе сцякае мой наказ, бо вельмі ж ты упарты. Цячэ, плюскоча друць рака, і мамачку, і хаты. У тую тую ж самую ваду. Я веру, спадзяюся, усё ж аднойчы увайду, як да бацькоў вярнуся. А друць рака цячэ. Спакойна, самавіта, стала вузець, мяльчэць, стамілася нібыта. Тут горад, мой курган на беразе яе, стаю на ім, чарга сівых аблок плыве. Стаялі яны тут, мой прадзед, дзед і тата. Сказаў бацькоўскі кут, здабыткам стануць страты. Ліструюцца ў вадзе калматыя аблокі. Куды нас Бог вядзе, дае жыцця урокі. Ляціць за небасхіл, плач поплеч жураўліны, ля страчаных магіл гараць кусты каліны, а друць рака цячэ. Не трэба ёй прынуд. І прыйдзе час яшчэ. Будзе мой унук. Дзякую за увагу. Разумею цяпер, чаму з выраю жураўлі на Палессе ляцяць. Што ім тыя пагоды паўднёвыя, што ім пышны платанавы рай, калі клічуць іх далі сасновыя і азёрны рабінавы край. Сакавітыя пожні мурожныя не заменіш нічым і нідзе. І зямлю, дзе сцяжыначка кожная у прыветлівы двор прывядзе. Каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, чаму з выраю жураўлі на Палессе ляцяць. Ты палотна бяліла, а ўвосень авёс дажынала адна. Той маці, што зімамі кроснай снавала, што з самай калыскі, як толькі магла. Сумленнасці, праўдзе, дабру навучала, старанна ад розных хвароб берагла. Прыеду дадому, і што за праява? Пачую ці песню, ці верш. Здаецца, са мной размаўляеш ласкава і сцежкаю поруч са мной ідзеш. У маках чырвоных гарыць прыгуменне. О, матчына мова, маленства, вясна. Ніколі ніхто мне цябе не замене, бо ты, як і маці, на свеце адна. Па мокрым тратуары да Дняпра ідуць выпускнікі. І глядзяць настаўнікі не строга, і журнал адпраўлены ў архіў. Сёння вас вядзе адна дарога. Раніцай разыдуцца шляхі. Вас пакліча ў далеч свет вялікі, поўны скрыжаванняў і надзей. Можа, хтосьці новыя сцяжынкі ў снягах палярных пракладзе, перарэжа трасамі пустыні, асядлае горныя хрыбты, хтосьці над абрывамі крутымі узвядзе ажурныя масты, умацуе дальнія заставы, злучыць між сабою астравы, хтосьці пойдзе зорным шляхам славы, хтосьці шляхам веры і любві. Будзе роўны шлях ці пакручасты, дзе б ні пралягаў, куды б ні вёў, хай усе шляхі вядуць да шчасця, а яно у кожнага сваё. Хай аднойчы стануць явай мары, а пакуль гуляйце да відна. Адцвілі каштаны на бульвары, адцвітае май, бывай, вясна. Есть у нас еще завтра. І зорку шукаў, ціхім каханнем к табе разгарацца. З гэтай пары я пачаў. Але расстацца нам час наступае. Пэўна, ужо доля такая ў нас. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але расстацца нам час. Буду ў далёкім краю я нудзіцца, у сэрцы любоў затаіўшы сваю. Кожную ночку на зорку дзівіцца, буду ў далёкім краю. Глянь, іншы раз на яе ў расстанні, там з ёю зліём мы пагляды свае. Каб хоць на міг уваскрэсла каханне. Глянь, іншы раз. на яе. Я зараз разважаю, а дзе моя радзіма? Ці там, дзе дом, які кахаю, або дзе маці нарадзіла? Ці тыя месцы ўсе, у якіх мне будзе добра, або прыемна з блізкімі сядзець, весці звычайную размову. Прыязныя тут вельмі людзі, на справы добрыя гатовы. Калі завесці гутарку спрабуеш, з усмешкай адбудзецца размова. Нават дзівішся, а як? Дасталася, як гэта нам? Усё здабылася ў краях. Дзякую бабулям і дзядам, хто не застаўся ў старонцы, верыў і дапамагаў у перамозе над хваробай, якою свет даўно хвараў. Забаранілі, што маглі, забаранілі, но не ўсё. І тым, і гэтым помнікі, магілы стаяць і не забудуць ні пра што. Зялёным мохам зарасла вайна, у зялёным колеры краіна. Не ведаем тых бед і зла, таму што год стварэння і міру. І ў такой абставе хтось хоча бацькаўшчыну кінуць. Зачым? Не маю сэнс прадставіць, бо будучыня — гэта народ краіны. Радзіму трэба нам кахаць, каб было ўсё ёй так жа добра, гісторыю таксама вывучаць, бо хто за нас прыйдзе на беларускі помнік?